Ногі гулі ад болю, і жыгар здаўся. Прысеў на ўрослы ў зямлю камень з невялічкім, як ад дзіцячага ступачка, слядком на ім. Камень гэты з божым слядком ён памятаў з дзяцінства, калі тут на ўзгорку стаяў вятрак. Тады дзецьмі яны прыходзілі сюды гуляць. Для млына было цікава, асабліва восенню, калі здараўся завоз. Млын разгуляўся быў ужо потым, пры калгасах, разламаў трыбы. Рамантаваць яго ніхто не браўся, а потым і згарэў ён. Гаварылі ад маланкі ў навальніцу, а сёй той пагаворваў, што спаліў яго сам млынар Аляксандр, пасля таго, як вывезлі ў Сібір разам з сям'ёй яго сына Мікалая, які не ўступаў у калгас. Разбіты старасцю і хваробай, Аляксандр тады ўжо нікуды не выходзіў з двара. Потым узгорак раскапалі, бралі з яго пясок сабе на патрэбу людзі, парасцягвалі каменне, валуны парвалі на кавалкі. Толькі вось гэтага каменя, які цяпер амаль урос у зямлю, чапаць ніхто не адважыўся. Цяпер і ямы зараслі зеллем і травой. На пустку панадзіліся выводзіць смецце, непатрэбнае ламачча. Звалка большала, і вакол яе жыгар ужо другі год касіў летам траву на сена карове. Яшчэ выкошваў паўз высахлыя абмялелыя лужкі на полі, паўз дарогі, якіх пакуль што не зааралі ўшчэнт. Трава высохла, можна было забіраць, але каня не ўдалося ўзяць. І жыгар толькі падгроб сена ў кучкі. Складзіў копы, забярэ хто. Калі раздумацца, то і забіраць не было каму, бо так, як ён, сена не здабываў больш ніхто ў вёсцы. Абыходзілася тым, што давалі з калгаса. Ды і ён, каб трымаў адну карову, таксама абышоўся б, але і на наступны год меркаваў яшчэ патрымаць цялушку. Не першы год ужо ён даваў сабе слова не трымаць гэтулькі жыўнасці дома, але ўсё не выходзіла, і свіння мацёра ў яго, мабыць, аднаго толькі засталася ў наваколлі. Ногі, ой, гудзелі ад болю, аж торгаліся. Жыгар думаў, што яшчэ трэба зайсці забраць з прыпаскі карову. Не, усё, сабраў меншай і на кааператыўную кватэру, і на вяселлях, хопіць. Што толку, што збіраў ён дзвюм старэйшым? З'ехалі ў горад, разжыліся за яго грошы, парабілі сабе там нейкія дачы, і цяпер гады ў рады заедуць калі. І то, каб палаяць, што душыцца работай. Але тым не менш бяруць з сабой і сала, і каўбасу, і яблыкі, і агуркі, ўсё бяруць поўнымі сумкамі, аж легкавічкі задам ледь не да зямлі дастаюць. Жыгар ведаў, што любяць заўсёды таго, хто мае і можа даць. А таму ўсё жыццё ён рабіў, каб мець, каб не залежаць ні ад кога. І меў. Перажыў і калектывізацыю, вайну, і пасля вайны. Колькі ўсяго было, а ён аставаўся, бо быў патрэбны. Без яго не абыходзіліся. Кіршчэня той усё на чышчаных ботах у галіфе пры начальстве подбегам бегаў, у камсамольцы запісаўся яшчэ смаркачом, а наган насіў і камандаваў. Яго, жыгара, папракаў. А як упаўнаважаныя ўжо і пасля вайны прыязджалі,
то бег да яго з паперкай, каб выдаў самагонкі. І Жыгар выдаваў і самагонкі, і закускі яшчэ ад сябе, бо ведаў, што ў кіршчэні закусіць не надта. А выпіць, хоць і бальшавіком драўся, кіршчэня любіў і любіць дасюль. Прывык толькі чужое піць і чужым закусваць. Цяпер на пенсійныя грошы не надта разгонішся, а рабіць сам самагонку не навучыўся. Да гатовае прывык. Як глянуў сёння, што карову ў канюшыну прыпусціў. Усё роўна, як гэта яго канюшына, а не калгасная, ці ўсё роўна, як грошы яму плоцяць за тое, што пільнуе. Цяпер мінулася тая пара, калі ў калгасе трымалі паплаўнічых. Як нічога не мелі, дык усё старажоў больш ставілі. Быццам, прыбавіцца дабра ад таго, што вартаўнікі ёсць. А цяпер не трэба ні тыя паплаўнічыя, не трэба і вартаўнікі, калі ёсць, то хапае і людзям, і калгасу, і ніхто не лезе, каб красці. Бяруць цяпер, і сам Жыгар, калі хочаш, і гатовага сена меў бы, колькі душа пажадае. Па тыя цэнтнеры, што выпісаў у канторы, калі даць трактарысту і кладаўшчыку гарэлкі, поўны хлеў табе навозяць. Вядома, прасованае і цюкаванае сена не раўня сваімі рукамі зробленаму. Жыгар перасіліў сябе, устаў з каменя і павольна пайшоў, спачатку абапіраючыся на грабільнам. Сілу адчуваў унутры, плячах, у руках, а вось ногі, ногі не давалі жыць, а запасу жыцця і здароўя ў яго, здавалася, было яшчэ на двух. Яму ж не верылася, што гэта ён, той самы смаркаты маленькі хведарка, галодны і халодны ў хібарцы, дажыве да такіх год. Выбудуецца, выгадуе дзяцей і выведзе ў людзі, што ён самы той хведарка, які круціўся, тулячыся да старэйшага брата і намагаўся сцягнуць з яго дзярушку. Але брат моцна трымаў на сябе яе. І ён у ціхім адчаі, з зацятай крыўдай, сонны, споўз жыватом на прымурак печы, адтуль на палок і па палку на бацькаў ложак, пад бацькаву цёплую коўдру падбіванку, адзіную ў хаце. Ёй накрывалі хворага бацьку. Шчаслівы ён нырнуў чаканае цяпло і заснуў, нават не адчуўшы яшчэ яго, радуючыся, што апярэдзіў братоў. Ачнуўся ён ад незразумелай недзіцячай трывогі, не ад холаду. Першае, што ўбачыў маці, якая сядзела пры ложку ў ранішнім шэрым святле, якое заходзіла ў хату праз акенца. Яна тупа глядзела перад сабою за печак, дзе спалі дзеці. Яна пачула, што прачнуўся малы, паглядзела на яго, паволі ўстала і пайшла да яго. Яму не хацелася ўставаць, не хацелася на холад у хаце. Ён закрычаў, заплакаў, чапляючыся за бацьку і не чуючы, што той ужо даўно халодны. Маці адарвала яго да сябе, прытуліла, і толькі тады загаласіла гэтак тонка і страшна, будзячы ўсіх у хаце, акрамя бацькі, што ён спалохана сціх, прытуліўся да яе. Выжыў ён, як выжыў гэтакі ж галодны і халодны смаркаты кіршчэняў анцік. Разам жа і сады латашылі, і агароды.
Всё, што можна было з'есці і дзе можна толькі дабывалі. В школу разам хадзілі. Праўда, бацька у Анціка жыў, але дастатку ў хаце ў іх было не болей, чым у іхняй сіроцкай. Стары Кіршчэня любіў узяць гармонік, любіў пагуляць і выпіць. А на работу ў яго не ставала цярпення, спрыту і часу. Вучобы ні ў аднаго, ні ў другога вялікай не выйшла. Хведар з 12 год узяў на сябе гаспадарку. А Анцік яшчэ павучыўся, а потым якраз і пачаліся камуны, таварыствы, камсамол. У камуне Анціку выдзелілі боты з высокімі халявамі, добрыя, спраўныя боты. І насіў ён іх многа, бо ўзяў на выраст. І ўсё жыццё Кіршчэня кіраваў такімі, як Хведар. То культурным гаспадаром вучыў быць, то ў калгас запісваў, то аблігацыі пазыкі прымушаў браць, то яблыні ў садзе пералічваў і жыўнасць перапісваў. Вось цяпер, як смарчок стаў, збегаўся, справаваўся за ўсё жыццё, хоць і цяпер яшчэ правуецца, але даўно няма тых ботаў і мода на наган прайшла. Другія людзі нараслі, другое начальства, не тое, што з вайны вярнулася з партызанаў. Тое яшчэ любіла боты і наганы. Але вузел адзін на дваіх жыццё завязала не з-за Кіршчэневага начальства. Марыля з Мітрачкова завязала вузел. Раслі разам, гулялі разам. Марыля вырасла прыгожую дзеўку, невысокую ростам, але ладную, прыгожую і на работу здатную. Стары Змітрачок умеў трымаць і гаспадарку, і сталярку ведаў, і умеў рабіць. Шнуры іхнія яшчэ да калгаса побач былі на палетку, а там і жалі разам, і касілі, і, калі трэба было, то і падмагалі адно аднаму ці навоз падаць, ці падгрэбці, ці зжаць. Больш таго, Марыля была памочніцай у маці, амаль гаспадыня, і ён ужо у гаспадарах, лічы, хадзіў. Ды на той час чаму не кінуцца росламу, дужаму, кучараваму хлопцу дзяўчыне ў вочы? Была ў іх яшчэ ранейшая, з тае пары, дзе канчаецца дзяцінства і пачынаецца юнацтва, свая невялікая прыгода і невялікая тайна. Раніцай пасля навальніцы, якая пачалася з вечара, маці адправіла яго раскрыць мэндлікі, каб абветрылі, прасохлі снапы. Раніца была сонечная, чыстая, блішчала расою, а там, дзе збягалі па палявой дарозе ручаіны, пад нагамі туга і цвёрда пахрумстваў намыты ручаём пясочак. Мэндлік ён раскрываў хутка, бачыў, што апярэдзіла яго, раней прыйшла, робіць гэтакую ж работу Марылька. Ён усё ж дагнаў яе, і ў канец шнуроў выйшлі разам. Каб захацела, то і не дагнаў бы мяне. Марылька цяжка дыхала, і Хведар зразумеў, што яна старалася, каб ён не дагнаў, але ж сіла была няроўная. То і трэба было захацець, паддражніўся ён. От другі раз паспрабуем на перагонкі. Паспрабуем. Хведар ішоў крыху прыадстаўшы, бачыў, як заружавелася Марылька ад работы. І нечакана сам для сябе нагнуўся, сарваў з-пад мэндліка густы кусцік мокрых ад дажджу коцікаў і пырснуў на яе. Ой! Піскнула Марылька і весела кінулася бегчы, а ён даганяць яе. Невядома, чаму Марылька смяялася і ўцякала,
да недажатага яшчэ шнура жыта, ускочыла ў яго і спынілася, нібы не ведала, што далей рабіць і куды бегчы. На нейкае імгненне Хведар замёр, а потым успомніў, як дурэюць з дзяўчатамі вялікія хлопцы на сене, схапіў і паваліў яе. Яна ўпала лёгка, і пад сарочкаю ён адчуў маленькія і тугія гурбанкі яе грудзей. І ўсё ўспамінаючы тых жа вялікіх хлопцаў, пачаў рабіць тое, што рабілі і яны, і бачыў блізка перад сабою прыачынены рот, туманныя яе вочы, якія не бачылі яго, чуў кароткае перарывістае Марыльчына дыханне. Яна сама са здзіўленнем прыслухоўвалася да яго рук на сваіх грудях, і ён не адважыўся ціскаць іх, як ціскалі хлопцы. Асцярожна, нібы пазнаваў, правёў далонню і адчуў, якая каструбаватая далонь, якія пяшчотныя яны пад рукою. Ад гэтай пяшчотнасці не толькі гарэлі, але і пачыналі дрыжаць рукі. Яго ўсяго працінала ад дрыжыкаў, горача рабілася ў галаве, і ўжо скрозь туман ён бачыў, як не хапае Марыльцы дыхання, як здзіўлена замерла і прыслухоўваецца яна да сябе, і як цела яе пачынае адзывацца хваляваннем і гарачынёй, і рука яго міжволі саслізнула ўніз. І толькі тады Марылька выхапілася з забыцця, адштурхнула яго і імгненна выскачыла з жыта. Ён таксама памкнуў следам, але не спяшаў даганяць. Ды і яна не ўцякала, стаяла і чакала яго, і старалася стрымліваць дыханне. Ён не ведаў, што сказаць, і яна выручыла яго. Як малыя вздумалі жыта таптаць. Такі гаспадар, як Кіршчэня, патоптанага не ўгледзець. Усё роўна было брыдка, каб хто бачыў. Дык і не надта мы патапталі, можна было і больш. Ён ужо супакоіўся і расхрабрыўся, але Марылька не падтрымала яго жарту, строга паглядзела, ўсё роўна як не разумела, пра што ён гаворыць, і ён больш не ўспамінаў пра гэта. Але ўжо і потым, калі сустракаў Марыльчын позірк, здавалася, адчуваў, што яна непрыкметна па-змоўніцку сміхаецца яму, і адказваў гэтакай жа смешкай. Як прыйшла пара хадзіць на вячоркі, ён на правах усё той жа суседскасці пачаў праводзіць яе, і гэта быццам само сабой разумелася. А потым з'явіўся ў сваіх высокіх ботах і пры нагане Кіршчэня. Спачатку ладзіў з камсамольцамі спектаклі, дзе дабівалі недабітых буржуяў і трэслі міраедаў кулакоў, а потым зачасціў і на вячоркі. Хведару з-за гаспадарчых клопатаў часу не было надта хадзіць на тыя спектаклі. Ды і на ўсе вечарынкі запасу спектакляў і частушак, якія прывёз Кіршчэня, хапіла яму ненадоўга. З частушак у памяці асталася адна. Камсамолачка Дарота, пойдзем разам ваяваць, я страчыць з кулямёта, ты патроны падаваць. Дык вось гэтай камсамолачцы Дароце, як дражнілі Кіршчэню, і заманулася Марыля.
Пачаў ён яе праводзіць, і не на жарт. Хведар цярпеў, а потым перастрэў яго пасля праважанак ля грэблі. Кіршчэня ішоў пасярод дарогі цвёрда і бадзёра, сустрэць нікога ён не чакаў, і таму, калі Хведар выступіў насупраць з-за вярбы, спыніўся як укопаны і лапнуўся рукою за кабуру. Што ўтрупеў? Гэта я. Цяпер бачу, што ты. Голас Анціка быў яшчэ сіплы з перапалоху. І ад таго, што перапалоханы і, можа, з-за месячнага святла, Жыгар раптам убачыў, які ён на самай справе мізэрны і слабы супроць яго. Вазьміся і страсяні добра, дык і душа яго ската, як ската, вытрасецца. І гэтае разуменне надало яму яшчэ большай рашучасці. Ты во што, дзеяцель! Забудь дарогу да Змітрычкаў, а то... Што а то? Задзіркаватая натура адразу ж узяла сваё. Што а то? Біцца са мной хочаш? Не, я з табою біцца не буду. Гэтыя перажыткі мы пераступілі. Цяпер ніхто не дазволіць кулакамі жонак сабе адбіваць. Цяпер жанчыны самі будуць рашаць. Ясна табе? І ты не забывай, што цяпер кулакі караткі. Не забывай, якая ўласць, а то мы табе напомнім. І паглядзім, чым ты дыхаеш. Ён нават патрос пальцам, і Хведар добра запомніў гэты палец у сябе пад носам, міжволі саступіў з дарогі, і Кіршчэня пайшоў далей. Прыпыніўся, азірнуўся. Будзе так, як сама Марыля рошыць. А ты не смей мяне больш перастраваць на дарозе. З-за таго, што разам раслі, пашкадую на першы раз. А калі што, то паглядзім, чым ты дыхаеш. Запомні, Хведар. Ён запомніў, адчуў, што і сама Марыля пачынае абыходзіць яго. Всё ж пераймаў, але гаворкі не выходзіла. Пакуль не перастрэў аднойчы на загуменні сам стары Змітрачок. Прапанаваў закурыць. Бач, азімыя, як аўчы набяруцца. Добры год павінен быць. Ага, адказаў Жыгар, добры. Толькі каму будзе гэтае жыта, ці нам, ці ў калгас сыплюць? Змітрачок не адказаў нічога, зацягнуўся самасадам. Возьмецца мароз, трэба будзе пусціць авечак, спасвіць, бо як укіне снегу, выпрае. Зіма цяпер павінна снежная быць, рабіны многа. Спасвіцца рунь. Хведар не ведаў, пра што болей гаварыць. Змітрачок зноў зацягнуўся дымам. Ты не бяры на мяне крыўды, хлопча. Тут нічога не зробіш. Што ж я не бачу, што ты гаспадар, а ён пустадомак? Я так думаў, што паберацеся вы з Марыляй, але ж нанесла яго нячыстая. А цяпер гэтых кулакоў вышукваюць. Цябе гаспадарка, у мяне гаспадарка. А дурню не ўкажаш, падаткне і канцоў не знойдзеш. Адным словам, забярэ ён Марылю. Стары Змітрачок нагнуў голову і пайшоў паўз вішнякі да свайго пляца. Хведар стаяў, глядзеў услед яму і не разумеў, што ўсё скончана, што Марыля не яго. А потым ужо ўзышло пасеянае ў душы старым Змітрачком і насенне
страху. А як падаткне, удасць, ніякай управы не знойдзеш. І гэты страх падагнаў яго потым у калгас. Гэты страх прымусіў яго ссутуліць плечы і не надта вытыркацца, хадзіць на работу, адбываць яе. Ажаніўся ён з рабацяшчай дужай Корзунавай волькай. З вялікай сям'і яна пайшла да яго ў хату, рабіць умела, мела сілу, нарадзіла і пагадавала яму дзяцей. І цяпер яшчэ цягне як можа. Дзякуй Богу, грашыць яму няма чаго. Пасля таго камсамольскага вяселля з брычкамі у Марылі весялосці многа не было. Аж 4 дзеўкі ўспелі нарадзіць яны з Кіршчэнем. Той усё парадкі наводзіў, арганізоўваў кампаніі, ездзіў то верхам на коніку, то на брычцы, калі на чарговае павышэнне выплываў. Адзін год нават на легкавіку быў паездзіў, пакуль недзе спажыў кааперацыі падымаў справу. Але ўсё роўна ніжэй коня не апускаўся. І толькі ўжо перад самай вайной вымушаны быў вярнуцца дадому і стаць брыгадзірам. За ўсе гэтыя гады ён быццам і не змяніўся. Всё гэтакі ж лёс лёгкі быў, як падмечаны, і ўсё некуды спяшаўся, нешта рабіў, арганізоўваў. Асабліва любіў сустракаць упаўнаважаных. А тыя нібы нюх на яго мелі, ніяк не абміналі. І яшчэ палюбіў сходы праводзіць і гаварыць на іх. Збіраў брыгаду і перад пасяўной, і перад жнівом, і па патрэбе, і без патрэбы. Гаварыў пра важнасць моманту і слова «таварыш» любіў. Таварышы яравыя, таварышы азімыя, таварышы сеять пора, альбо таварышы плугі, таварышы бароны, таварышы валяюцца за хлявамі. Гэтак Кіршчэню пачалі перакрыўліваць у вёсцы. Людзі хутка адчуваюць, калі пахіснуўся чалавек. І тады гатовы адпомсціць за ўсе мінулыя балячкі, а таму і не шкадавалі самагонкі. Налівалі хто, дзе і як мог. Умаслівалі ўладу. І Кіршчэня амаль зусім згубіў той ранейшы начальніцкі бляск, зліняў увесь. Невядома, чым бы кончыў ён, калі б не вайна. Вайна раскруціла ягонае жыццё па новым крузе. Вядома, чакаць, пакуль прыйдуць немцы і возьмуцца за актывістам, ён не стаў. Дзяцей поўная хата, а таму ў першы ж дзень сабраўся і падаўся ў Слуцк да ваенкамата, прызывацца ў армію. Прызвацца ён прызваўся, але апынуўся ззаду за фронтам разам з усёй камандай, якая на чале з ваенкомам вымушана была асесці ў лесе. Сёй той даў цягу дадому, а каму не было як паказвацца, сядзелі, пачалі немцаў палохаць. А потым выйшла так, што натрапіў ён на той атрад, які меў спецыяльнае заданне, і разам з ім пайшоў аж у заходнюю Беларусь. Это ўжо пасля вайны расказваў сам Кіршчэня. А тут Марыля пусціла пагалоску: на фронт пайшоў. Так усю вайну і думалі, і не чапляліся да сям'і нават паліцаі. Пасля вайны ён зноў пабрыгадзірыў, а потым красаваўся па раёне, страх агентам быў, і баяліся яго, як агню. Карову з хлява мог вывесці, а потым, як скончыўся гэты страх, гадоў з 8 пастаршыняваў,
Пакуль старшыняваў, памяняў падрубы ў хаце, пабудаваў яшчэ кухню і наогул абжыўся, зрабіў добрую пенсію, і тут ужо ў калгасе праз нейкага паўгода прыстроіўся на пасаду паплаўнічага. Атрымаў каня, дастаў сядло, толькі ўжо з гарэлкай асцерагаўся, але выступаў на ўсіх сходах і спуску не даваў ні старшыні, нікому з калгаснага кіраўніцтва. Жыгар выйшаў да кустоў у лужку, дзе была прыпята карова. Яна здалёку гледзела яго, падняла галаву і чакала. Жыгар выцягнуў з зямлі штыр, сабраў у руку ланцуг. Ну, што, пайшлі, аднаасобніца, пагладзіў ён карову за вухам. І яна цяжка пайшла побач з ім. Не выпускае карову ў чараду ён з-за ног. Чараду ўжо не адпасе, не вытрывае. Збіраўся сабаку завесці, навучыць карову пасвіць, але не сабраўся. Сабаку завядзі, карміць трэба, даглядаць. Цяпер жа не спусціш, каб сам сабе дзе хадзіў пажывіцца. Цяпер на прывязі трымаць трэба. А карове, калі на добры лад, то і лепш гэтак. Пашы няма. Ходзяць цэлы дзень па голым, як бубен, выгане, ды яшчэ і плату. Калгас прыдумаў браць за тое, што каровы пасвяцца. Яшчэ па дарозе Жыгар думаў пра тое, што раніцай трэба ўстаць самому і вынесці малако малакавозу, каб дамовіцца з ім узяць каня і прывезці сена. Калі Жыгар падыходзіў дадому, насустрач па вуліцы прапыліў старшынёўскі козлік. Жыгар не чуў, як у машыне, гледзячы на яго побач з каровай, весела засмяяўся старшынёў шафёр. Чо смяешся? Запытаўся Мяцельскі. А Жыгар ходзіць, ногі растапырыўшы, як і яго карова. А, каб і ты з яго век парабіў гэтак, як ён, то яшчэ больш раскарэчыўся. Дурная работа, дурняў любіць, а разумных? А разумных ніякае не бярэ. Чаму? За разумных другія робяць, а яны таму і разумныя, што другіх рабіць вучаць. А я тады, по-твойму, хто? А вы, Семёнович, нормальны. Што значыць нормальны? Ну, нормальны. Адны вас вучаць, як рабіць, а вы другіх. Нормальны? Пасярэдзіне, а гэта надзёжна. Мяцельскі уважліва паглядзеў на шафёра. Вечарэла, і з палёў пахла збажыной, якая даспявала, налівалася, хілілася коласам долу. І было ціха і спакойна, і цішыня заходзіла над зямлёй разам са змярканнем. Мар'я чула, як звіняў у суседнім пакоі будзільнік, як уставала Верка, потым былі чуваць цяжэйшыя зяцевы крокі, потым ужо бацькі будзілі ў садзік Леначку. Ласкава ўгаворвала яе мама, падыходзіў бацька, і праз мінут 10 малая прачнулася, разгульвалася, чуўся яе тоненькі вясёлы смех. Яна шлёпала босымі ножкамі да туалета, мылася пад кранам у ваннай і ўжо не пераставала шчабятаць і смяяцца, і голас яе звінеў у кватэры, як званок. Пасля яны ўтраіх пілі на кухні чай, і Мар'і не чуваць было іхніх галасоў. Затым адзяваліся ў прыхожай, і Володя супыняў Ленку. Алёна, ціха! Бабуля спіць, ціха!
Мар'я звала ўнучку Ленкай, бо Алёна асацыіравалася ў яе з Аленай, той дурной Аленай, якую яна памятала змалку і якую застрэлілі немцы ў час вайны, першыя дні. Этак надарылася, што дурная Алена адна аказалася на вуліцы, калі немцы ўехалі ў вёску. Рабы з твару, худы, высозны немец нешта загергатаў да дурное, памахваючы аўтаматам, які вісеў на грудях. Алена не зразумела, што ад яе хочуць, а памахванне аўтаматам успрыняла як пагрозу ці знявагу і скруціла, сунула амаль пад нос абедзвюма рукамі адразу 2 дулі. Немцы, што асталіся сядзець у машыне, дружна зарагаталі са свайго таварыша, а той страсянуў плячом і коротка пырснуў з аўтамата ў дурную. І тая адразу ж і асела ў вулічны пыл, а пальцы гэтак і асталіся скручаныя ў дулі. Тым часам успеў выскачыць з двара жыгар з боханам хлеба на ручніку, пайшоў да немцаў, накульгваючы на хворую нагу, нахіляючы галаву, ішоў і кланяўся. Тады з кабіны выйшаў другі немец з нашыўкамі на пагонах, узяў у жыгара хлеб, перадаў салдатам у кузаў, а вышываны ручнік разгледзеў, акуратна склаў і сунуў у кішэню. Напалоханы жыгар усё паказваў на мёртвую Алену і круціў пальцам ля скроні. Немец не зважаў на забітую, паўтараў сваё «гуд-гуд». 2 разы паляпаў жыгара па плячы, потым сеў у машыну, і немцы паехалі. Аказалася, што то была яшчэ не нямецкая ўлада, а проста нейкая армейская машына заблукала ў іхнюю вёску. І таму жыгару давялося яшчэ раз выносіць немцам хлеб-соль, калі яны прыехалі ўжо з перакладчыкам. За гэты хлеб-соль жыгар потым усю вайну мусіў разлічвацца з партызанамі. Гнаў ім самагонку, падказваў, у каго падсвінак на падыходзе. І самагонка ўратавала яго пасля вайны. Нехта з партызанскіх камандзіраў выдаў жыгару даведку, што ён з'яўляўся сувязным партызан амаль што з першых дзён вайны. Але, нягледзячы на даведку, і пасля вайны жыгар доўга яшчэ адкупляўся самагонкай. Калі прыязджалі ўпаўнаважаныя і спыняліся хоць бы ў таго ж Кіршчэні, то пасылаўся ганец па выпіўку да жыгара. А пра Алену ў вёсцы толькі засталася прымаўка «дурны, як Алена Кумова». Таму Мар'я і звала ўнучку Ленкай. Ездзіць Мар'я да дачкі прынаравілася пасля таго, як нарадзілася ўнучка. На першым часе навучыць, як даглядаць дзіця, а потым, калі Вера пайшла на работу, гадавала Ленку. Тая, як і ўсе гарадскія дзеці, хварэла ў ясельках. Добра, што ў свой час Мар'я не пашкадавала грошай і дачцэ пабудавала 3-пакаёвую кааператыўную кватэру. Цяпер і на кааператыў не ўбіцца, і дзяржаўная не дачакаешся. На лета ў вёску весці малую Вера не дазваляла. Тут у горадзе і вада цёплая, і ўсё чыстае, акуратнае. Мар'я ўстала, падышла да акна. Яно выходзіла на рэчку, на зялёную парослую вербамі лугавіну. Месца хорошае, утульнае, ні вуліцы не чуваць, ні машын, і рэчка і аселіца, быццам вясковае ўсё. На лугавіне зранку прагульвалі сабак. Такіх сабак Мар'я не бачыла ніколі ў вёсцы. І маленькія кучаравенькія, вялізныя, валасатыя, і аўчаркі.
Да аўчарак узнікала сама сабой павага, і выгульвалі аўчарак звычайна мужчыны. Нешта саліднае, сур'ёзнае было ў тых, хто выводзіў аўчарак. І цяпер Мар'я прыглядалася, каб угледзець знаёмую постаць Віктара Антоновича. Яго чорная вастравухая аўчарка гуляла без павадка, ішла за ім і пры ім, слухалася не тое што голасу, але нават позірку, разумела ўсё. У двары Віктара Антоновича зваліўся генералам. Вера гаварыла, што ён самы сапраўдны генерал на пенсіі. Апыніўся жыць у гэтым ускраінным раёне, таму што пакінуў сваю генеральскую кватэру дачцэ. З імі асталася і жонка, вечна злосны і нават п'яны ад піва стары Кір'як мацюкаўся і ўсім расказваў, што генерала выжылі з хаты, бо выманілі ўсе грошы, а пенсіі генеральскай па цяперашнім часе і на скрынку каньяку не хопіць. Мар'я не зважала, як між іншым і ніхто ў двары не зважаў на тое, што пляце стары, злосны, на ўвесь свет і вечна п'яны Кір'як. Пра самога Кір'яка гаварылі, што служыў ён ахоўнікам у лагерах, і што пры Хрушчове яго выгналі з арміі за тое, што пабіраўся і краў. Праўда, далі пенсію, якую Кір'як і прапіваў. Калі пенсіі не хапала, спрабаваў красці з дому рэчы, і тады зяць біў яго смяротным боем, пасля чаго Кір'яка па тыдню не было відаць у двары альбо на перавернутай скрынцы ля магазіна. Жывучая парода Кір'якам пераносіла ўсё, і праз некаторы час ён з'яўляўся ў велікаватым, добра вынашаным зяцевым касцюме з радочкам узнагародных калодак на пінжаку, спачатку ля пад'езда на лаўцы, а потым перабіраўся і да магазіна, і там цікаваў парожнія бутэлькі. Піва ў магазине прадавалася толькі на вынас, і людзі часам выпівалі піва тут жа ля магазіна, а парожнія бутэлькі пакідалі. Хаця, можа, стары Кір'як і праўду гаварыў. За ўвесь час, калі Мар'я не бывала у дачкі, яна ні разу не бачыла, каб да Віктара Антоновича хоць хто прыязджаў, каб унукі з'яўляліся. Можа, ён ездзіў адведваць іх. Пра гэта не папытаешся, ды Мар'я не была і знаёма з гэтым сівавалосым, худым, пастаянна маўклівым чалавекам так, каб распытвацца пра яго жыццё. Проста аднойчы ў магазине, дзе сабралася вялікая чарга у касу, Мар'я па вясковай прастаце абазвалася да генерала, які купіў бутэльку малака і палавінку хлеба, прапусціла перад сабою чаргу. А па дарозе з магазина генерал дапамог ёй паднесці сумку з прадуктамі, назваўся Віктарам Антоновичам, а яна Мар'яй Паўлаўнай. Пасля гэтага яны віталіся, перакідаліся словамі пры выпадку пра надвор'е. І кожную раніцу Мар'я бачыла генерала перад домам. Сабаку ён выгульваў в адзін і той жа час, а яна ўставала пасля таго, як Вера з Валодзям ішлі на работу, каб не замінаць ім. У Мар'і быў свой распарадак на тыя дні, калі яна прыязджала да дачкі. Першы дзень уставала, мылася пад душам, потым снедала на кухні, пачынала прыбіраць у кватэры. Включала пыласос, потым працірала падлогу мокрай анучкай. На другі дзень Мар'я займалася мыццём, перамывала бялізну, адзенне. Калі гэтая работа ў кватэры была зроблена, прыходзіла чарга магазинаў.
Яна ўжо на памяць ведала, што трэба Веры, што Ленацы, што Володю. У горадзе даўно нічога проста не куплялася, а даставалася. То Мар'я з задавальненнем даставала. Для гэтага яна адпраўлялася к адкрыццю магазінаў па сваім, ужо вывучаным і правераным маршруце, і такім чынам рана ці позна вылоўлівала патрэбную рэч. Мар'і падабалася гэтая работа. Дзень праходзіў непрыкметна, а там, стоячы ў чэргах, яна даведвалася пра ўсё, што рабілася ў горадзе, і пра тое, што нейкі бандыт забівае дзяўчатак, і пра цэны, якія будуць павышаны, і пра тое, колькі тысяч урвала Пугачова за адзін канцэрт у палацы спорту, і яшчэ многа чаго. Всё гэта Мар'я пераказвала ў двары пасля таго, як забірала Леначку з садзіка. Малыя гулялі, а старыя і мацяркі сядзелі і расказвалі пра ўсё на цэлым белым свеце. Таму Мар'я нават усміхалася вечарам, калі Володя спяшаў да тэлевізара, каб паглядзець праграму «Час». Яна была ўпэўнена, што пра ўсе самыя галоўныя навіны яна даведалася зранку, а не цяпер па тэлебачанні. Мар'і падабалася прыязджаць да дачкі. І тут яна ўспамінала сваю маці, старую ходчыху, як яе звалі ў вёсцы. Маці лічылася разумнаю і нават мудраю. У вёсцы хто багаты, хто меў пад'есці, той быў і разумным. Цяпер Мар'я гэта ведае, а іх сям'я ніколі ў галыцьбе не сядзела, ні пры дзеду Ходзьку, ні пасля, а таму мела да сябе і павагу, і нават зайздрасць. Дык вось маці вучыла Мар'ю змалку рабоце. Хто не робіць, хто не цягне пад сябе па каліве, той ніколі нічога мець не будзе. Таму і цяпер раніцай, а ўжо ж цэлае жыццё зжыла, Мар'я раптам адчувае, як холадна ад ранішняй расы ў ногі, калі выганяла на пашу гусей, а потым і свіней. Здаецца, што як нарадзілася, дык адразу і пагнала тых гусей на пашу і астудзілася на ранішнім холадзе. І пячэ ад дубца, якім маці даймала раніцай па лытках, гэта калі не хацела гнаць гусей тых на пашу. А таксама ў рабоце памятала і бацьку, як уставала зранку, цэлы дзень не прысядаў дома па гаспадарцы, ў калгасе, а вечарам яшчэ плёў на продаж кашы, палукашкі. А палукашак гэты займаў, амаль усю хату, і ад лазовых пукоў пахла прывялай лазою. Палукашкі мелі попыт, і іх куплялі ў бацькі, ішла жывая капейка. Бацька ператрываў вайну, бярогся, не пайшоў ні ў партызаны, ні ў паліцыю, але перад самым прыходам нашых ноччу паліцаі паднялі яго з пасцелі і мабілізавалі ў краёвую абарону, павялі пад вінтоўкай, і маці не змагла нічога ні ў чым дапамагчы. А як прыйшлі чырвоныя, загрэблі ў армію на фронт. Кажуць, разбірацца не было каму, адправілі ўсіх гэтых бэкаўцаў у штрафныя батальёны, і амаль ніхто з іх не вярнуўся назад. Але і гэта не выбіла з каляіны Мар'іну маці. Яна ведала, што трэба рабіць работу, трымаць гаспадарку, і што на гэту гаспадарку, якімі б не былі жаночыя рукі, трэба мужчына. Толькі вайна і мужчын знішчыла, выпалала. У гэты час і з'явіўся са шпіталя Янка Куляшоў. У вайну ён партызаніў, адтуль забралі ў армію,
прыйшоў са шпіталя зялёны з твару, як цень той. Дарма, што зялёны, ты на гэта ў мужчыны не глядзі. Мука ў мяне на блінцы ёсць, і скварку з пячы асталося сала. Мужчыну трэба пад'есці добра, а тады ўсё пойдзе ладам і парадам. А цёплым блінцом з салам, як паснедаеш, цэлы дзень работу рабіць будзеш. Старая, як гаварыла, гэтак і рабіла. Восенню попрасіла Яна разараць бульбу, а потым наняла хляўчук перакрыць. І блінцоў цёплых не шкадавала, і сала на патэльню рэзала тоўстымі кавалкамі, і самагонкі падлівала, хаця ядок з Яна па тым часе быў невялікі, піток таксама, але выпіць прывык за партызанку, ды і потым на фронце. А зімой ён ужо праводзіў Мар'ю з вячорак ці з вечарынкі, і гэта быццам бы само сабой разумелася у вёсцы, і Мар'і зайздросцілі сяброўкі. Дома я накрыяў, сышла з твару нездаровая белізна, пашырэлі, раздаліся плечы, і ў руках у гаворцы з'явілася сталая мужчынская няспешнасць. Няспешнасць дужага, упэўненага ў сабе маладога мужчыны. Да і наогул, тады, пасля вайны, здаецца, непрыгожых мужчын і не было, нават старых. А што там гаварыць пра маладых? Мала іх асталося, а таму кожны навідавоку быў. Быў вечар другога дня на Вялікдзень. Ранняе тады пачыналася вясна, і на вуліцы амаль не аставалася снегу. Удзень прыгравала па-вясноваму шчодрае, нават гарачаватае сонца, і дзятва асвойвала вуліцу басаножна падсохлай, прыгрэтай зямлі. Толькі сям-там за платамі ў гародчыках ляжалі пачарнелыя снегавыя плахі, дзе зімой былі самыя вялікія, амаль да страхі, гурбы. З-пад іх сачылася вада, і ад гэтых гародчыкаў павявала холадам. І вечары ўжо былі не стылыя, а нейкія мяккія, чорныя і глыбокія, як і неба, у якім чыста і вяліка свяціліся зоркі. Яны нібы наблізіліся да зямлі і глядзелі ноччу на яе зблізку. Мар'я з Янам раней, чым звычайна, прыйшлі з вечарынкі, якую рабілі ў Тодаровых. Можа, таму, што другі дзень запар, ці з-за таго, што гарманіст Ветік пасля ўчарашняй выпіўкі і дзённай пахмелкі не-недай кляваў носам у гармонік, танцы не надта ладзіліся. У дадатак да ўсяго нехта з падшыванцаў, якіх не пускалі яшчэ на вечарынку, всё ж умудрыўся і падсыпаў на гліняны дол нацёртыя махоркі. Яны стаялі ў двары у зацішку пры сцяне. Гэты вечар Мар'я запомніла. Нават пах снегу таго, нерасталага з гародчыка, цёплага, прыгрэтага за дзень бярвення, драўлянае сцяны. Янавы пацалункі хвалявалі. Ёй самой хацелася цалаваць Яна. Яна цалавала яго. Адчувала, як увесь ён адклікаецца на яе пацалункі. І гэтаму жаданню, гэтаму хваляванню, здавалася, не было мяжы, не было канца і краю. Не хацелася вызваляцца з абдымкаў, нават пасля таго, як пачула, што маці адчыніла дзверы з хаты, што яна выходзіць на двор. Толькі крыху адхілілася ад Яна і падумала: ну чаго маці не спіцца, спала б ужо. Маці не выйшла на двор, толькі прычыніла дзверы і сказала: это вы на дварэ?
то ідзіце ў хату. Вячэра яшчэ на стале, я не прыбірала. І пайшла сама назад, пакінула дзверы сянец адчыненымі. Калі Мар'я з Янам зайшлі ў хату, там ужо гарэла лямпа, а маці ставіла на стол шклянкі. Потым дастала са шкафчыка літровую бутэльку з самагонкай, паставіла шклянкі, з прыпечка на стол падала патэльню з печанай каўбасой, чыгунок з бульбаю, міску з качаном капусты. Схадзіла і прынесла з каморкі халоднага сала. «Што гэта вы вздумалі на ноч гледзячы?» – запыталася Мар'я. «А чалавек жа дурны. За работаю свету Божага не бачыць. Вот подумала, што і Вялікдзень, а і свята быццам не свята. У нас жа, слава Богу, ёсць што на стол паставіць. А нам всё часу не выстачае. Пасядзець, пагаварыць няма калі. Вот сядзем, разам вып'ем, пад'ядзім, як людзі, пагаварым». Маці не адвярнулася, выбірала з шуфлядкі ў шкафчыку відэльцы. Толькі цяпер Мар'я заўважыла, што маці у навейшай спадніцы ў кофце. Мар'я не любіла самагонку, але маці прымусіла і яе выпіць, а сама выпівала амаль нараўне з Янам і не п'янела. Ян раздабрэў першы, пачаў расказваць пра тое, як яшчэ ў партызанах трапіў у засаду, як паранены ледзьве вырваўся амаль голы на кані і ляцеў па лесе да атрада. Мабыць, ад таго, што захмялела, Мар'я як перад сабой бачыла і чорную асеннюю ноч перад замаразкамі, і гэтакі ж глухі настылы лес, і чалавека ў белым, што як здані мчаў на кані з аўтаматам. Потым ён яшчэ расказваў пра фронт, пра тое, як ляжаў паранены мінай сярод поля, сцякаў крывёю, і ніхто яму не мог дапамагчы, пакуль не сцямнее, а сам не мог зрабіць перавязку, ляжаў і слухаў, як выцякае разам з крывёй з цела жыццё. Потым маці незаўважна знікла. Яны забыліся пра яе, заснуўшую на печы за занавескаю. Патушылі лямпу, потым перайшлі на Мар'ін ложак. Прахапілася Мар'я ад таго, што ў хаце нешта перамянілася. Ужо зламалася, заманулася на дзень-ноч, і над зямлёй незаўважна пасвятлела. І гэтае святло зазірнула ў хату. Яшчэ Мар'я адчула, што ў хаце не спяць, што маці ўжо прачнулася, яна прыслухалася. Хаце панаваў душнавата-кіслы ранішні дух. Пахла дымам махоркі ад учарашняга янавага курэння і з самагонным духам, але всё гэта выцяснялася свежым паветрам, якое плыло нізам ад крыху прычыненых дзвярэй. Маці, калі выходзіла з хаты, пакінула прачыненыя дзверы, і гэтае свежае паветра і было тым пастароннім, што з'явілася ў начной хаце і пабудзіла Мар'ю. Першым жаданнем было падхапіцца. І Мар'я прыўстала на локці, зірнула на Яна. Той спаў моцна, крыху падвярнуўшы галаву. І белая яго шыя была тонкая і доўгая, як у хлапчука. І сам ён здаваўся нейкім нязграбным, малым, на тоўстай і вялікай белай падушцы. І пахла ад яго перагарам і махоркай. Чамусьці, можа, ад таго, што прачнулася раней, яна раптам адчула сябе
намнога старэйшай і мацнейшай за гэтага мужчыну, які ляжаў побач. Хоць ён прайшоў партызанку, фронт, ляжаў паўгода паранены ў шпіталях, пабачыў смерці і быў старэйшы за яе нават па гадах. Гэтак тады здалося ёй. Можа, таму, што яна была дома, і гэта надавала ёй упэўненасці і гаспадарскай вартасці. Яшчэ яна падумала, што маці знарок усё падстроіла ім. Чамусьці ад гэтага крыху прыкра стала, і што Ян паддаўся, і што саму яе, як малую, падманулі. Мар'я легла на падушку, глядзела ў столь, ужо спакойна чула, як грукала в сенцах карыцамі маці. Ян спрасонку паварушыўся, пацягнуўся рукой, каб прыгарнуць яе, але яна асцярожна і цвёрда адвяла яго руку і крыху пасунулася на край. Потым занавеска прахілілася, і маці паглядзела на іх, убачыла расплюшчаныя Мар'іны вочы, памкнулася адпусціць фіранку, але адумалася, буднічным голасам сказала: «Можа, трэба ўставаць, а то перад людзьмі...» «А што перад людзьмі?» Мар'я адчула незнаёмую упэўненасць і спакой. «Што перад людзьмі? Гэта наша дело. Яно што так, скора ўстанем», — перапыніла яе Мар'я, завярнулася да Яна, паклала на яго руку, чула, як маці пастаяла ў хаце, відаць, не ведала, што рабіць. Потым грукнулі, зачыніліся дзверы ў сенцы. Ян спрасонку пацягнуўся да Мар'і, і яна, спачатку перасільваючы сябе, паддалася яму, адчуваючы нейкую агромністую слодыч, якая захапіла яе ўсю, закружыла гэтак, што знікла ўсё на свеце, і хата, і маці, і нават Ян. Усё на гэтым свеце. Потым яна, дзівячыся сама сябе, вярталася з другога свету, стомленая, спустошаная і светлая, лёгкая, як пушынка. І гэтая светласць і лёгкасць была ва ўсім целе, у кожнай жылацы, спявала недзе ў душы. І перапоўненая незнаёмай ёй дасюль радасцю, яна міжволі гладзіла рукой Яна па галаве. І ад гэтага радасць вяртання здалёку доўжылася і цешыла. Потым яна заснула чыстым лёгкім сном, можа, нават і не заснула, а толькі задрамала на некалькі хвілін, але ўсё цела яе заснула. І калі прахапілася, то ўжо не адчувала той першай тамлівай млявасці, наадварот. Хацелася нешта рабіць, рухацца. Яна адзелася, выйшла на двор, дзе ўлад з яе настроем пачыналася чыстая, прыхопленая марозікам і халадком, вясновая раніца, прынесла з калодзежа вядро чыстае сцюдзёнае вады, і толькі тады напілася з яго поўнага звонкага, зачарпнула кубак і падала Яну. Той піў таксама прагна і радасна, памкнуўся ўставаць, але яна перапыніла: «Паляжы яшчэ, няма чаго рабіць, я зараз паснедаць пагляджу». Яна сама запаліла ў печы, прыбрала са стала ўчарашнюю ежу, прыгатавала снеданне, паклікала Яна, карміла снеданнем, нават наліла чарку пахмяліцца, і калі глядзела, як ён задаволены сабой
і выпівае і снедае, не магла пазбавіцца адчування, што яна старэйшая за яго. Ён нічога гэтага не заўважаў, а таму ўся ягоная саліднасць і нетаропкасць здавалася не больш не менш як жаданне хлапчука паўтараць дарослага. Мар'я правяла яго да варотцаў, не адхілілася, прыняла ягоны пацалунак, а сама думала, куды ж знікла маці. Тады яна не ведала, што маці, узяўшыся за работу, не адкладвала яе надоўга. Пакуль яны дасыпалі з Янам, маці пабыла ў Янавай маці. Пагаварыла, што звёў дзеўку, і кончыла гаворку тым, што і пра вяселле, пакуль пасяўная не пачалася, дамовіліся, дамовілася. І пра тое, што Ян пяройдзе жыць да іх у хату. Не весціш маладую жонку ў старэнькую хібарку, а будавацца нанава на што, калі ёсць добрая і прасторная хата? Так вырашыла старая ходчыха. Адразу не адно пытанне, а найпершае тое, што Мар'я не паедзе адбудоўваць Мінск. Тады сама ехала моладзь адбудоўваць горад, і дзяўчаты ехалі туды, каб уцячы з вёскі. Мар'я сказала пра гэта маці, бо сяброўка яе Волька сабралася. Гэта і прымусіла маці як найхутчэй выдаць замуж дачку. Потым яна ўжо хвалілася перад імі, перад Янавай маці. Бачу, што дур дзеўцы запаў у голову. Што яна там нойдзе? Галота, з'есці кавалка хлеба няма. А дзе прытуліцца? Тут жа ў нас всё ёсць. І жаніх тутака, свой. А там на каго нарвецца? Так яно, па-мойму, і выйшла. А мне што, тут адной гібець, дачку ў свет выправіўшы? Мар'я цяпер не раз вярталася ў думках да таго, што маці некалі не пусціла яе ў горад. Як яно там не было, як не перабівалася і тая ж Волька Стафанова, але прыязджала яна пасля, адзетая чыста, з нафарбаванымі губамі. Муж яе працаваў прарабам на будаўніцтве, добра зарабляў, кватэру атрымалі. Вольку прыстроіў сталоўку афіцыянткай. Прыязджалі яны на грузавой машыне, набіралі бульбы, яблык. Маці ў той час ужо не было. Захварэла яна раптоўна, забалеў жывот. Сама бульбу капалі, і яна некалькі дзён хадзіла ўчарнелая з твару, цярпела, прыкладала да жывата нагрэтую закручаную ванучу цагліну. Ян запрог каня ноччу і павёз маці ў бальніцу, калі ўжо тая крычала ад болю і траціла прытомнасць. Казаў, крычала дарогаю гэтак, што ў яго валасы на галаве варушыліся. У дарозе і сканала. Дактары гаварылі, што з-за свае дурасці памерла. Грыжу упраўляла сама сабе, парвала вантробы, пачалося запаленне. Янава маці яшчэ некалькі гадоў жыла ў сваёй хацінцы, і Мар'я з Янам трымалі 2 пляцы і 2 гаспадаркі. Маці перайшла да іх у хату жыць пасля таго, як Ян пайшоў у МТС на курсы, стаў трактарыстам, а потым і камбайнерам. У яе ўжо тады нарадзіўся Алексей. І ўпраўляцца і з калгаснай работай, і з малым, і з 2 пляцамі не ставала сілы. Са свекрывёй жыць стала лягчэй, паціху на яе перайшоў увесь клопат пра парадак у хаце і па гаспадарцы. Мар'я тым часам выйшла ва ўдарніцы, і яе славілі нават у раённай газеце,
і запрашалі ў школу завязваць гальштукі дзеткам, якія ўступалі ў піянеры. Але ўсё гэта было не тое. Цяпер Мар'я ведае, што ўсё не зраўняеш з горадам, з тымі выгодамі, якія там маюць людзі. І цяпер яна ўпэўнена, што каб тады не асталася гібець у вёсцы, то жыла б, як людзі жывуць, як жыве дачка. Таму і цягнула яе цяпер у горад як магнітам, бо ў вёсцы не асталося, ніякага інтэрасу. Некалі іх адтуль не выпускалі, трэба былі рабочыя рукі. А цяпер не надта хто пільнуе і глядзіць. Як сабе хочаш, калі пайшоў на пенсію. Это толькі хіба такія дурныя, як яе Ян, не могуць адкаснуцца ад калгаса і калгасныя работы. Всё ідуць туды на работу, всё нешта хочуць паправіць, перамяніць, а цяпер на іх ніхто не глядзіць і не зважае, хіба што заткнуць дзірку на рабоце, куды ніхто з маладых ісці не хоча. А тут, хоць на старасць гадоў, можна паглядзець на жыццё, пабачыць людзей. І зноў Мар'я адчувала сваю перавагу над Янам, якому гэтага нават не зразумець ніколі. Калупацца там пры доме, а грошай всё роўна век не было, колькі не зараблялі. Мар'я пайшла на кухні заварваць чай. Трэба было збірацца ў горад. Вера заказала ёй басаножкі, учора іх давалі ў ЦУМе. Дзень пачынаўся ясна, сонечна і абяцаў спякоту. У зале было душна, хоць адчынілі ўсе фрамугі. Мяцельскі зручней умасціўся на крэсле, расслабіўся, каб адпачывала цела. Прывычка гэтая была даўняя, яшчэ з таго часу, калі пасля язды верхам альбо ў вазку хацелася аднаго не варушыцца. Крэсла цяперашняе мяккае, абабітае тканінай. Это не тыя голыя рыпучыя пасляваенныя. Ды і залы тады такой не было. І трыбуны з мінералкаю, і людзей намнога менш збіралася. Ды і нарад такіх, зараней запланаваных, з распісанымі на паўдня выступоўцамі, не было. Тады найчасцей выклікалі аднаго альбо некалькіх і не гаварыць давалі, а пыталіся і ставілі задачу. Мяцельскі не чуў прамоўцаў. Ён на памяць ведаў, што гавораць на такіх нарадах. Кожны рапартаваў аб гатоўнасці. І запчастак хапала, і элеватар гатоў прыняць усе машыны са збожжам за 1 хвіліну. Дзе ўсё потым дзяецца, і запчасткі, і магутнасці на элеватары. Пасля правяральшчыкі дакладвалі пра гатоўнасць да жніва ў саміх калгасах, называлі прозвішчы старшынь, патрабавалі тэрмінова дарабіць недаробленае, падрыхтавацца да жніва. Хаця які ж то гаспадар, якога падганяць трэба і падказваць. Прозвішча Мяцельскага не называў ніхто, ён быў ужо з рангу тых, каго пахадзя не чапаюць. Гаспадарка яго няхай і не перадавая, але адна з самых стабільных у раёне са сваім ладам-парадам. Ён меў права лічыць куранят восенню. Права гэта было заваявана не толькі доўгімі гадамі старшынёўства ордэнамі, але і 3 партыйнымі вымовамі, а за канюшыну і вызваленнем ад старшынёўскай пасады, праўда, ненадоўга. Яшчэ знаёмствам і сяброўствам на абласным і рэспубліканскім узроўні, салідарнасцю былых партызан, якіх асталіся адзінкі пры ўладзе, але якія умелі трымацца сваіх, і набытым вопытам
паводзіць сябе з начальствам. Всю гэту крытыку з трыбун ён лічыў непатрэбнай. Калі чалавек не гаспадар, то яго не вучыць трэба, а мяняць. Але ён ведаў, што ў жыцці гэтак нельга, як нельга і без нарад, без выступленняў на іх, як нарэшце і без гэтай агульнай па раёне каманды зажынаць альбо сеяць, і не толькі пачаць кампанію, але і ўкласціся ў некім прыдуманыя тэрміны, своечасова адрапартаваць. Каманда будзе дадзена ў канцы нарады пасля ўсіх выступленняў, дзе адназначна падкрэслівалася, што сам старшыня павінен усё рашаць, за ўсё адказваць. Мяцельскі прывык ужо, што старшыню нязменна застаецца адно гэта права — за ўсё адказваць. З-за дробязі ён не лез на ражон, пакрасавацца начальству не замінаў. На ўзлобках можна знайсці мясціны, каб пусціць камбайны і завесці некалькі машын на элеватар, а там падыдзе да жніва і ўся ніва. Звычайна Мяцельскі адпачываў на гэтых нарадах, слухаючы другіх, перабіраў у памяці, што яшчэ недароблена, дзе якія прарэхі падлатаць, каб шумнуць жніво адным дыхам. А цэнтнеры і тоны ён у канцы года пакажа, калі пракоцяцца па раёне пару дадатковых планаў продажу збожжа дзяржаве. Але сёння нешта выбівала яго з каляіны. Яшчэ зранку, калі аб'язджаў калгас, праводзіў нарад, пакуль ехаў у раён, нічога быццам і не здарылася. Звычайны дзень, нават без дробных непрыемных здарэнняў, без якіх не абыдзецца у гаспадарцы. Мяцельскі адчуў на сабе позірк першага і заўважыў, што той паспяшаў адвесці вочы, як толькі зразумеў, што Мяцельскі адчуў ягоны позірк. Мог і не адводзіць, усміхнуцца ці кіўнуць галавой, і Мяцельскі кіўнуў бы. У іх у кожнага, каторы ўжо год сваё месца, у аднаго ў прэзідыуме, у другога ў зале. Сам таго не зважаючы, Мяцельскі заўсёды садзіўся на адно і тое ж крэсла, не ў цэнтры, а збоч, блізка ад праходу, каб бачыць перад сабой залу. Ён не прыкмячаў, што займаў адно сваё месца і што іншыя яго стараліся не займаць. Цяпер падумалася не пра свой узрост, а пра тое, што гэтак многа ўжо. Першы на сваёй пасадзе. Мяцельскі памятаў яго камсамольскім работнікам. Можа, ён і запомніўся тады тым, што быў у касцюме сярод іхніх фрэнчаў і гімнасцёрак. Гэты малады камсамолец потым працаваў загадчыкам аддзела у райкоме, затым сакратаром, на некалькі гадоў пайшоў у вобласць на павышэнне і адтуль вярнуўся ўжо гаспадаром першым. Мяцельскаму падумалася, што першаму ўжо пара б зноў на павышэнне, бліжэй да сталіцы, на добрую перадпенсійную пасаду, на якой трымаюць яшчэ і пасля пенсіі. Мяцельскі ведаў, якая гэта цяжкая і не заўсёды ўдзячная работа — весці на сабе воз, які называецца раёнам. Але не хацелася замены, новага прывыкання, які на сваё месца Мяцельскі пакуль што не бачыў чалавека. Да гэта здавалася і нетэрмінова, не самы пільны клопат. Мяцельскі ці не задрамаў, ачнуўся ад цішыні, што запанавала ў зале, якая ўвесь час прывычна шушукалася і расказвала анекдоты. Гаварыў першы. Голас у Вячаслава Антоновича поўны, пастаўлены, паперкі заглядвае між іншым, ён нібы падсумоўваў гаворанае,
а на самай справе аддаваў свой загад на жніво. Першы некалі ўмеў рабіць доўгія даклады з асвятленнем палітычнага моманту ў краіне і ў свеце, але новы час, новыя кадры патрабавалі крыху інакш будаваць нарады, надаваць ім дзелавітасці. І дзелавітасць гэта надавалася большай лаканічнасцю. Каб не паўтараць гаворанае многа гадоў, першы скарачаў за кошт агульных мясцін сваё выступленне, але загад усім службам і установам гучаў канкрэтна і адназначна. На гэтым нарада скончылася. Ні табе перапынкаў, ні абедаў, ні гаворак кампаніямі. Старшыні селі ў машыны, раз'ехаліся. Мяцельскі ведаў, што маладзейшыя, каму в адну дарогу, з'язджалі ў лес, размяшчаліся на прыродзе, і яму раптам захацелася піва. Успомнілася тое халоднае з бочак, сапраўдным селядцом, таксама з бочак. Всё гэта было ў райкомаўскім буфеце ў старым драўляным будынку. Піва ён не піў даўно, яшчэ раней пакінуў курыць. Як жартавалі маладзейшыя, Мяцельскі свой ліміт на салярку выбраў. На бензін толькі крыху пакінуў. Дзень добры, Василь Семёнович. Василевич. Мяцельскі паціснуў руку маладому з раннімі залысінамі хударляваму мужчыну. Твар у яго загарэлы да чарнаты, адзеты ён быў у джинсы і блакітную рубашку з закасанымі рукавамі. На руцэ трымаў невялічкую скураную сумачку. На зажынкі прыедзеш, упаўнаважаны? З усмешкай запытаўся Мяцельскі. А паспрабуй не прыедзь. Думаю, і 100 грам паставіце. Абавязкова. Паехалі і сёння пасядзім. Не, сёння не выйдзе. Ды і вас Касцюк прасіў зайсці. Заўтра ці паслязаўтра заеду. Заязджай. Разам глянем, дзе на зажынкі выйсці хачу. Можа, трэба што? Не, дзякуй Богу, пакуль што не. Мяцельскаму нічога не трэба было выпрошваць у замацаванага за калгасам адказнага таварыша, як іх цяпер называюць. Адказны. Знаеш, Василевич, кідай ты гэту кантору. Давай да мяне, раптам ляпнуў Мяцельскі. У вас усе вакансіі занятыя. Нават парторга новага далі. Василевич весела засмяяўся. Мяцельскі пачырванеў ад злосці. Парторга яму падсунулі. Василевич папярэджваў. Ёсць адна вакансія. На старшыню. Ласкавыя душы і так ужо здзекуюцца, што я да вас на стажыроўку прыстроіўся і чакаю, пакуль Мяцельскі загнецца. Што, і да вас дайшло? Не, не дайшло. Плюй, не слухай дурню, а я сур'ёзна. Тут на такую гаспадарку, як ваша, ой, колькі сядзіць у канторах. Чакае, а я яшчэ зялён, чужы. Не пусцяць, трупамі палягуць. Пусцяць, калі я захачу. Всяму свая пара і свой час, Семёнович. Василевич неяк сурова паглядзеў на Мяцельскага. Той сам разумеў, што не да месца, і не ў пару пачаў гаворку. Падаў руку і пайшоў на другі паверх да кабінета першага. З гэтым аграномам з управлення жыццё звяло Мяцельскага выпадкова, некалькі гадоў назад. Василевича тады прымацавалі адказным да яго калгаса. Гэта Мяцельскага мала хвалявала. Хто будзе прымацаваны і што будзе дакладваць пра яго. А той год яго перад жнівом прыхапіў апендыцыт. За ўсе гады старшынёўства
Гэта было першае жніво без яго. Аграном і парторг, які не адважыўся ісці супроць партыйнай лініі райкома, жніво пачалі дакладна, як загадалі. А замацаваны за калгасам адказны з раёна Васілевіч вярнуў камбайны з поля і не даў жаць недаспелае збожжа. І ўсю ўборку кожны дзень быў зранку ў гаспадарцы. З таго часу ён і застаўся пастаянным замацаваным за калгасам Мяцельскага, хаця пад злосць першы і гразіў неаднойчы разагнаць гэты непаслухмяны дуэт. Мяцельскі зайшоў у прыёмную, кіўнуў галавой сакратарцы. Касцюк яшчэ не вярнуўся ў кабінет, на хаду вырашаў дробныя пытанні, з якімі да яго падыходзілі. На нарадзе можна было і з дробным падсунуцца, пры ўсіх не шумне, як 1 на 1 у кабінеце. Мяцельскі не заўважаў, што сёння яму ўвесь дзень хацелася сядзець. Ён не жартаваў і з сакратаркай, не бачыў, што яна уважліва прыглядалася да яго. А старшыня думаў пра упаўнаважаных, якіх ён шмат перабачыў на сваім вяку. Іх трэба было сустракаць і праводзіць, і не проста праводзіць, але і ўлагодзіць на дарогу. Трапляліся і такія, што ні чорта не петрылі ў гаспадарцы, а лезлі праводзіць партыйную лінію райкома. Іхняя дапамога канчалася часам выклікам на бюро. Адзін такі райваенком Брыкаў патрабаваў ад яго звесткі па тэлефоне. Ездзіць у калгас было для яго зашмат гонару. Мяцельскі далажыў, што ўсе на полі аруць. А назаўтра тэрмінова ў райком выклікалі. Ваенком далажыў: в родине все собрались на собрание и орут вместе с председателем, а землю им уполномоченный пахать должен. Цяпер пра гэта ўспамінаюць старэйшыя як пра анекдот. Сакратар лёгка зайшоў у прыёмную, узбуджаны і энергічны, працягнуў руку Мяцельскаму, адчыніў дзверы, прапусціў кабінет. «Сядай, Васіль Семёнович», паказаў рукой на крэсла, зняў пінжак, павесіў на вешалку ў шафе, расшпіліў рукавы рубашкі, крыху закасаў іх, аслабіў вузел на гальштуку. Разагрэты выступленнем, ён быў упэўнены, што зараз яму падуладна ўсё ён можа вырашыць. Зайшла сакратарка з паперкамі ў папцы, прыпынілася ў дзвярах, Касцюк паказаў на край стала. Сакратарка паклала паперы на паказанае месца, выйшла, асцярожна прычыніла за сабой дзверы. Што такі мінорны, Васіль Семёнович? Неўвязкі якія? Увязваць будзем тое, што сажном, паўжартам адказаў Мяцельскі. Не было настрою падыгрываць сакратару. Ды і паклікаў ён яго не дзеля таго, каб проста пагаманіць, за здорава жывеш. Баішся, завалім жніво? Чаму завалім? Ніколі не завальвалі, а цяпер ёсць што жаць. Это галоўнае. А што твайго парторга не відно? А сёння якраз багамазы наглядную агітацыю прывезлі. 16 000 дзяруць, чорт ведама за што. А ты з тою дапатопнаю разлучыцца не можаш. На агітацыю грошай шкадаваць не трэба. Агітацыя з чалавекам гаварыць, а не карцінкі развешваць. Тут да нас на пару дзён дэлегацыя з сацкраін прыязджае. Ёсць меркаванне паказаць ім твой калгас. Мой жа не паказны, мой рабочы калгас. Там кіраўнікі кааператываў, ім не парад трэба.
Касцюк здзіўлена паглядзеў на Мяцельскага. Незразумела была яго ўпартасць. У мяне няма здароўя піць з імі, буркнуў Мяцельскі. Ну, няхай парторг і п'е. Здаровы ж у цябе, як бычок. Хоць якая карысць будзе? Касцюк паспрабаваў перавесці гаворку на жартаўлівы лад. З такім горлам ён, дай волю, і калгас прап'е. І не пачастункаў я баюся. Будь чалавекам, хоць на старасць год збаў мяне ад гэтай паказухі. Касцюк адчуў, як ад гарачыні пачынала шумець у галаве. Ён не любіў, каб было не па яго. Кінуў кароткі позірк на Мяцельскага, той насупіўся, гатовы стаяць да канца. Касцюк падсунуў да сябе прынесеную сакратаркай папку з паперамі, як мага спакойна сказаў: «Не гарачыся, Васіль Семёнович, каб было за што». Мяцельскі стрэліў вачыма на сакратара, урэшце сустрэць гэтую дэлегацыю невялікі клопат, але нейкі чорт сядзеў сёння ў ім і не дазваляў пагадзіцца. Мяцельскі ведаў, што Касцюк можа адступіць, але не забудзе гэтага ніколі. Калі згадзіцца на прапанову, то можна выпрасіць асфальту на пару кіламетраў, каб давесці да ладу гравейку. Ці гэта ад злосці і рэўнасці да маладзейшых калег, якія ахвотна згаджаліся праводзіць у сябе і розныя семінары і нарады, а пад іх выбіваюць і фонды на тэхніку, і дэпутацкія званні, і машынныя двары парабілі, і пасёлкі пабудавалі, нават кандыдацкія дысертацыі абараняюць. Усё, што такія, як Мяцельскі, гадамі нажывалі сваім мазалём. Зрабілі з іх паказ. Няхай там і паказваюць. Хопіць з яго і сельгасакадэміі, якую агораў завочна найбольш з-за таго, каб не псаваць раённую статыстыку. Касцюк працягнуў руку, узяў з вазачкі аловак. Першая хваля гарачнасці прайшла, урэшце, ай, якая розніца, дзе сустрэнуць гэтую дэлегацыю. Яго пытанне вырашана, засталося пару фармальнасцей. Пасада намесніка міністра не горшае, што можа свяціць раённаму кіраўніку, які заседзеўся. Наверсе будуць рады, калі дэлегацыя трапіць у надзейную абкатаную гаспадарку. Але чаму ён успомніў пра Мяцельскага? Такіх, як ён, большасць. Яны даюць і мяса, і малако, хоць не на відавоку і не грымяць. Яны навучыліся жыць і выжываць. Касцюк кінуў аловак у вазачку, ён глуха стукнуў аб пластмасавае дно. Не хочаш? Як хочаш. Калгас справа добравольная. Я хацеў як лепш. Сакратар устаў, даў зразумець, што гаворка скончана. Мяцельскі спакойна падаў руку. Касцюк глядзеў услед старшыні і ўпершыню заўважыў, што ў Мяцельскага цяжкая старэчая паходка. І падумаў пра тое, што ён рабіў, кіраваў тут і ведаў. Пойдзе адсюль далей, будзе ў горадзе дажываць. А Мяцельскі, калі пачынаў, і цяпер ведае іншае, на месцы будзе да канца. І нават пасля смерці астанецца там, дзе пражыў. Коротка і патрабавальна зазваніў тэлефон, Касцюк узяў трубку. Дзень добры. Вырашана. Будзем прымаць у кастрычніку. Всё ў парадку будзе. Вялікая дэлегацыя? 7 чалавек. Ну, гэта не рэспубліканскі семінар.
Мяцельскі тым часам выйшаў з прыёмнай, спусціўся на першы паверх, выйшаў невялікі скверык перад райкомам, перайшоў вуліцу да стаянкі машын. Здароў, Мяцельскі! Што нос опусціў? Падліў газы першы. Сухі ішоў насустрач Мяцельскаму і ўсміхаўся, здалёк падаваў руку для прывітання. Прозвішча сваё ён апраўдваў. Вастраносы, лысы і тонкі, ён падскокваў, як верабей. Равеснік Мяцельскага, калгас вечны серадняк, на пясочках. Прывык, што начальства больш крытыкавала, чым хваліла, таму яго і баяўся, перад выклікам хваляваўся і тым, хто выйшаў з начальніцкага кабінета, спачуваў шчыра. Здароў, Сухі, чаго тут скачаш? А свісцёлік мой недзе закруціўся. Ох, гарыць шкура, модзе ўжо прадаўшчыцу ў падсобцы шчупае, ох, каб яго ўжо ажаніць як. Свайго жулікаватага шафёра Толіка Сухі інакш і не называў як свісцёлік. Гэтакі шустры, як яго начальнік, Толік то спазняўся, то некуды спяшаў. Мо па арбіту табе паехаў. І да цябе дайшло. Ай, апазорыў на старасць на ўвесь раён. Сёння і Касцюк не лае, а смяецца, як сустрэў. Пайшлі ў рэстаран, па бакалу піва вып'ем. Сухому не стаялася на месцы. Мяцельскаму таксама захацелася піць, але ісці і слухаць скаргі Сухога на начальства сёння не было жадання. Ды якраз і аб'явіўся Толік, тармазнуў гэтак, што ветрам знесла пыл на старшынь. Рызіну новую паставіў, дык трэба жыўцоў драць. Дзе быў, кура шчуп няшчасны? Я тут стаю, чакаю. Ды я ў магазин, прывычна пачаў апраўдвацца Толік, але Сухі яго не слухаў. Найдзі ты яму, Мяцельскі, дзе якую стрэмку, каб яйца ўшчаміў. Ну, дык вып'ем. Я ж не п'ю. Ну, як знаеш. Паехалі, свісцёлік. Шафёр падміргнуў Мяцельскаму, взяў з месца рыўком, Сухі любіў, каб яго вазілі з форсам, і за гэта цаніў свайго свісцёліка, пра якога з ягоным старшынёй па раёне хадзілі і былі, і небыліцы. Апошняя была такая быль. Вясною Сухі вазіў па калгасе сакратара Ігнатаву, дзябёлую старую дзеўку, якая правярала, як ідзе падрыхтоўка да пасяўной. Захацелася Ігнатавай і в самую далёкую вёску, дзе адны пенсіянеры асталіся. Пенсіянеркі перабіралі ў капцы на пагорку бульбу. Сухому за час язды з яго хворымі ныркамі было зусім не ўмагату, а Ігнатавай захацелася пагаварыць са старымі, распытацца, як жывуць. Ад злосці Сухі бубніў на свайго свісцёлкіна, што ў машыне не аказалася ніводнай цыгарэты. Як толькі спыніліся ля Капцова, Ігнатава пайшла да баб, Сухі адразу ж прытуліўся за сваім козлікам ля задняга кола і толькі ўздыхнуў з палёгкай, як машына ўзяла з месца, і ён астаўся з бабамі і Ігнатавай сам-насам са сваёй работай, якой ужо спыніць не мог. Ад разгубленасці і злосці ён не здагадаўся нават адвярнуцца, а соваў след машыне фігу і прыгаворваў: «Во табе, свісцёлік, во табе!» Успамінаючы гэта ў машыне, Мяцельскі засмяяўся, і шафёр запытаў: «Чаго гэта вы, Семёнавіч?» «Ай, успомніў, як свісцёлік Сухому па цыгарэты паехаў. Слухай, а ці можна дзе халоднага піва выпіць? Зробім, на піўзавод закруцімся». У буфеце было на дзіва
немнагалюдна. Мяцельскі з залпам выпіў палову куфля, адарваўся ад пітва і адчуў у роце толькі горыч. Піць больш не хацелася. Іван, які за многа гадоў ведаў Мяцельскага, прывык і да яго маўчання і да гаварлівасці, заўважыў, што сёння старшыня не такі, як звычайна. Занадта ўжо не адводзіў вачэй ад палявой далечыні, ад пшанічных і ячменных палеткаў, між якіх раптам у далінах адкрываліся роўныя сталы затравянелых калектараў на былых балотных нізінах. Да дарогі са збажыны вытыркаліся бледныя кветкі валошкі, жаўцелі вочкамі рамонкі, і першымі пяшчотнымі пялёсткамі пачынала зацвітаць кастлявая цыкорыя. Над дарогай стаяў дух збажыны і пылу. Старшыня прагна ўцягваў сябе гэты водар і, здавалася, смакаваў яго. Ён крыху ажывіўся, калі прыехалі на свае палі. Вярнуўся аднекуль здалёку, акідаў іх вокам. На цэнтральнай сядзібе Іван збавіў хуткасць, ведаў, што старшыня хоць на некалькі хвілін павінен забегчы ў кантору. «Давай дадому», — папрасіў Мяцельскі і быццам апраўдаўся. «Абед. Няма нікога ў канторы». Ля дому Іван спытаўся: «У колькі прыехаць?» «Прыязджай у 4». Мяцельскі з палёгкай ступіў у вулачку, якая вяла да двара, шырокі спрадвечны цень ад старога вяза, на хаду зняў пінжак, узяў пад паху. Амаль у 2 абхваты вяз, расшчэплены маланкай, цяпер выгніў дуплом, у якой чалавек у рост можа стаць, а тоўстая абалонь трымала раскідзістыя шаты. Суседзі гаварылі Мяцельскаму, што вяз трэба спілаваць, пакуль не рухнуў і не разламаў хату. Гаварылі гадоў з 10, а вяз стаіць, трывае ў зімовыя, ў вясновыя буры. Мяцельскі падумаў, што трэба прарабіць у дупле дзірку ў зямлю, паставіць арматуру, забетаніраваць, і тады дрэва прастаіць яшчэ столькі, колькі прастаяла. Ай, рукі толькі не даходзілі. Дома не было нікога, зайшоў свой пакойчык, невялікі, адгароджаны дошкамі ад ложкаў, дзе спалі з жонкай. Тут всяго і месціліся канапа, столік і кнігі на паліцы. Пакойчык гэты выгарадзіў сабе, калі вучыўся завочна, і трэба было сядзець начамі, і любіў прылегчы ў ім і цяпер адпачыць ці пачытаць. Адчыніў акно, прыцененае рабінкай, на якой ужо асмужыліся і зацяжэлі гронкі, нагнуўся зняць чаравікі і адчуў у грудях пад сэрцам тоненькі, але пякучы боль. І адтуль слабасць расцяклася па ўсім целе. Прыслухоўваючыся да сябе, паволі прылёг на канапу. Ён ведаў гэты боль. Асколачак ад нямецкае міны. Чорны вузелок на рэнтгенаўскім здымку. Ён не змяніўся больш, чым за 40 гадоў. Заснуў Мяцельскі незаўважна цяжкім сном, як спіцца на дождж, і прачнуўся а палове 4. Уключыўся унутраны старшынёўскі будзільнік, які пакуль што ніколі не даваў збою. Болю не было, нібы і сасніўся ён. На кухні спаласнуў твар пад кранам, разагрэў абед. Іван, які прыехаў 4 гадзіны, убачыў Мяцельскага гэтакім жа, як і заўсёды.
А калі прывёз у кантору, паехаў шукаць інжынера па будаўніцтве, якому Мяцельскі загадаў тэрмінова заняцца ўмацаваннем старога вяза.